На працягу 2 гадоў у адкрытым акцыянерным таварыстве «Полесская Нива» дзейнічала схема па забоі жывёлы і продажы яе мясцоваму прадпрымальніку. Пры гэтым дакументальна прадукцыю па мінімальным кошце ў 1 рубель 40 копеек набывалі сваі ж работнікі. Як высветлілі супрацоўнікі фінансавай міліцыі, такімі ільготамі на паперы спецыялісты прадпрыемства карысталіся даволі актыўна. До 500 кілаграмаў за год набывалі некаторыя работнікі «Полесскай Нівы». Насамрэч, жывёла, што забівалася на тэрыторыі прадпрыемства ў парушэнні правілаў і нормаў, адпраўлялася прадпрымальніку. Возбуждено уголовное дело за совершение служебного подлога в отношении должностных лиц акционерного общества «Полесская Нива» Столинского района, которое по предварительному сговору с целью сокрытия истинных причин выбытия крупнорогатого скота в период с января 2015 года по октябрь 2017 года с целью последующей реализации мяса коммерческим структурам, в том числе и по заведомо заниженным ценам. Пры гэтым працавалі ў вуснай дамоўленасці з філіялам прадпрыемства «Столинзагодпромторг», спецыялісты якога рыхтавалі фіктыўныя дакументы аб аказанні паслуг па ўбоі жывёлы і правядзенні экспертызы мяса, работ, якія фактычна імі не выконваліся. У выніку чаго «Полесская Нива» неабгрунтавана выплаціла філіялу за ўвесь перыяд дзейнасці амаль 15 000 рублёў за фактычна нездзейсненыя паслугі ўбойнага цеха. І гэта яшчэ не ўсё. Несмотря на то, что в хозяйстве имеется современное картофелехранилище, допустили порчу почти 190 тонн элитного семенного картофеля. Виновных нет, списали на убытки. С 2015 года от частной коммерческой структуры Российской Федерации в хозяйство не поступило более 1 миллиона рублей за реализованный картофель. И в этом случае, вместо того, чтобы заниматься взысканием денежных средств, руководитель издал приказ о списании данного картофеля, опять же, на убытки хозяйства. Сёння да дысцыплінарнай і адміністрацыйнай адказнасці прыцягнуты 39 чалавек. 7 асоб, якія непасрэдна займаліся супрацьпраўнымі дзеяннямі, вызвалены ад пасад. Марыя Кобіц, Аліса Грыгарчук, Александр Дьяченко, телерадыёкампанія «Брест».